Галоўная ёлка пры Дзвіне сабрала ў канцэртнай залі Віцебск каля 1000 школьнікаў з усіх раёнаў вобласці. Выдатнікаў вучобы, пераможцаў алімпіяд, творчых конкурсаў, спартыўных спаборніцтваў, дзяцей з інваліднасцю, са шматдзетных і малазабяспечаных сем'яў, сем'яў бежанцаў, дзяцей-сірот, навучэнцаў кадэцкіх вучылішчаў. Для іх творчыя калектывы Цэнтра культуры Віцебск падрыхтавалі яскравы навагодні мюзікл. Атмасфера свята ў матэрыяле Юлі Ўсцінавай. Вялікая ёлка ў канцэртнай залі Віцебск сабрала 950 хлопчыкаў і дзяўчынак з усіх раёнаў вобласці. Святочны карагод закружыў з парога. Навагодняя мішура, музыка, танцы, спевы, яркія касцюмы, шчаслівыя усмешкі і нават жывы сімвал будучага года – трус-вугалёк. Яго гаспадыня ўпэўнена, што пухнаты абяцае ўсім добры год. Кролік – это зверёк пушысты. І когда людзі трогаюць што-то пушыстае, ім становіцца мягка, тепло. І этот год будзе цёплый. Пад свята ў фае задзейнічаны кожны сантыметр прасторы, каб захаваць уражанні некалькі тэматычных фотазон. Побач бліскучая выстава дзіцячай дэкаратыўна-прыкладной творчасці. Тут жа можна навучыцца сваімі рукамі рабіць навагоднія сувеніры. Працуе творчая майстэрня Деда Мороза. Год зайца предлагаем милых зайчиков на выбор. Несколько способов оформления, несколько образцов, а внутри нужно сделать тоже милый вкладыш с лучшими пожеланиями своим близким. Рытм свята задаюць музыкі, падхопліваюць тэатральныя калектывы, гульнявая праграма з вясёлымі конкурсамі і забавамі на розны густ. Здесь мне очень нравится атмосфера, здесь так красиво, очень много людей, это очень замечательно. Желаю всем, чтобы их мечты тоже исполнились. Очень красиво, интересно, много разных станции, интересно, где можно послушать и много чего нового узнать. Здесь красиво, фотозоны очень красивые, много фотографий получилось. Для разумников и разумниц гульня в шахматы со Снегуркой и Дедом Морозом и добрые пожелания усім. Віншуем усіх с надыходящим Роством и Новым годом. И, конечно же, пожелаем счастья, здоровья в Новом годе, как завсёды здійснялися ваши жаданні. Не толькі мамы і таты, паўночны рэгіён ганарыцца поспехамі сваіх дзяцей за выдатную вучобу, спартыўныя дасягненні і актыўны ўдзел у грамадскім жыцці. Падзяку дзецям выказаў старшыня Віцебскага абласнога выканаўчага камітэта Александр Суботін. Успехі ва ўсіх направлениях – ад спорта, образавання, культуры, творчества і так далі. Поэтому даже не берусь перечислять, хотя этих ребят мы знаем, но потому что боюсь все равно кого-то упустить, чтобы обидно не было. Поэтому все очень-очень большие молодцы. И это гордость нашей области, гордость нашей страны и наше будущее. Ганарыцца ёсць чым. Перамогі ў прадметных алімпіядах, абласных, рэспубліканскіх і міжнародных конкурсах і фестывалях, спартыўных спаборніцтвах. 2022 прынёс навучэнцам Віцебшчыны 119 перамог у рэспубліканскіх і 26 у міжнародных алімпіядах. 7 хлопчыкаў і дзяўчынак нашай вобласці сёлета сталі стыпендыятамі фонду прэзідэнта па сацыяльнай падтрымцы адораных навучэнцаў і студэнтаў. Для таленавітых гасцей абласной ёлкі творчыя калектывы Цэнтра культуры Віцебск падрыхтавалі інтэрактыўны навагодні мюзікл. Юлія Устінова, Антон Левін, навіны Віцебск.